Зноўку усіх вітаю, браты і сёстры. Я знаходжуся гэтым разам на возера Асінаўка. Прямо вось тут, унутры першай баравухі. Вось на такім мосціку, хутчэй можна сказаць, на старым мосціку, у тым, што засталася калісьці ад яго. І перада мною вось такі белы прыгажун, лебедь. Дарэчы, гэты лебедь самотны. Звычайна лебедзі парамі плаваюць, а гэты ці ён, ці яна, нават не ведаю, плавае неяк паасобку. Ужо так заўважыў, можа, тыдні 2, можа, ўжо, ці 3 нават. Вот нейкі лебедь самотны плавае. Падабаецца яму. Падплывае. Даволі так блізка, дарэчы, наблізіўся. Я памятаю, калісьці ў нашым дзяцінстве, можа, калі мне гадоў было так прыкладна 10, ці можа 9, я памятаю, у нас былі неяк лебедзі, яны чамусьці на зімоўку не паляцелі у іншыя, там, паўднёвыя краіны, так яны набліжаліся так, што амаль іх можна было і так пагладзіць. І вось упершыню за столькі год я бачу лебедзя настолькі блізка. Не, яшчэ быў калісьці выпадак, дзесьці, можа, у класе 10, таксама я хадзіў на возера, і лебедзі падплывалі, вельмі-вельмі блізка. Поняш? Штосьці ён наеў? Не, яшчэ не наеўся. Вось так, даражэнькія. У нас лебеди.